Студэнцкая вёска ў мікрараёне Малінаўка ўсё больш ператвараецца ў спартыўны мегаполіс. Аднаўляюцца інтэрнаты, будуюцца новыя аб'екты. Зараз будаўнікам засталося толькі завершыць касметычны рамонт у 9 інтэрнатах. Да таго ж, у адной з новабудоўляў размесціцца медыцынскі цэнтр. Пасля гульняў ён будзе працаваць як філіял 33-й паліклінікі. Вялікую рэканструкцыю праводзяць і на мясцовым стадыёне. Вместе со стадионом будет спортивный зал, тренажерный зал на 1200 квадратных метров и порядка 180 единиц тренажеров и спортивного инвентаря. Плюс к этому здесь будут проводиться официальные тренировки по одному из видов спорта – это баскетбол 3x3. Завершаецца ўзвядзенне вялікага фуд-корта на 2000 чалавек, а пасля гульняў у гэтых будынках створаць вялікую спартыўную прастору.